Нехай буде похвалений Єсус Христос. Дякуємо Пану Богу милосердному, дякуємо Воскреслому Христу за дар життя, за дар гэтага існавання нашага тут на зямлі. Сёння асаблівы дзень, мы молимся про заступніцтва слугі Божага айца Фабіяна, мы молимся о октаве Божай милосердности, просячы об усіх патрэбных ласках, узносячы нашыя малітвы з надзеяй, з верай і любоўю. Мы віншуем нашых братоў, вернікаў праваслаўных, якія святкуюць сёння дзень Воскресення Пана, просячы милосерднага Бога, каб мы былі заўсёды адно, каб мы заўсёды заставаліся вернымі нашаму Збаўцы, у нашай штодзённасці, у нашай працы, у нашай малітве, у нашым даверу да Бога. Дзякуем за гэтую супольную першую чаргу малітву, за тое, што разам можам маліцца ў інтэнцыях праз заступніцтва айца Фабіяна. Дзякуем за тое, што маем гэты дар веры, даверу, праз яго благаслаўлёнасць, праз яго прысутнасць тут, у гэтай святыні нават. Дзякуем Богу за гэты дар і просім Духа Святога, каб напоўніў нашыя сэрцы шчырай малітвай, шчырым даверам да нашых інтэнцый, да інтэнцый другіх вернікаў, якія з радасцю і з надзеяй узносяць іх да трона Пана Бога. Імя Отца і Сына і Духа Святога. Амин. Про заступніцтва айца Фабіяна прашу Бога здароўі для Вітько Святослава і апекі Божай Маці для яго лекараў. Про заступніцтва айца Фабіяна просім Божай ласкі, апекі Маці Божай, дароў Духа Святога для сям'і Шэйна. Праз заступніцтва айца Фабіяна просім аб дарах Духа Святога, здароўі духа і целы для Віктара праз заступніцтва айца Фабіяна. Праз заступніцтва благаслаўлёнага айца Фабіяна просім об аздараўленні Барыса. Праз заступніцтва айца Фабіяна прашу дапамогі ўсемагутнага айца і заступніцтва айца Фабіяна ў пошуку працы і яго навяртанні да Бога для Вадзіма і здароўя для ўсёй нашай сям'і. Божа, давяраем Табе ў гэтай просьбе. Праз заступніцтва айца Фабіяна малюся за дзяцей Дамініку, Дзем'яна, Давіда, просячы апекі і ўзрастання ў ласкі Божай, здароўя і супакою. Праз заступніцтва айца Фабіяна прашу Божага валадарства для Марыі, Юзефа, Числава. Ойче Фабіяне наш, нябесны заступнік, слаўны цудамі на нашай зямлі, выслухай просьбы і маленні нашыя. Молімся на святым ружанцы, верным шанавальнікам якога быў наш айцец, культ якога распаўсюджваў на нашых землі, навяртаў нашых продкаў, давяраў Маці Божай наш народ, благаслаўляў і чыніў цуды, дзякуючы Маці Божай. Молімся таямніцы хвалебныя. Веру ў адзінага Бога, Айца Ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхланні, на трэці дзень уваскрос з памерлых і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Ўсемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахи наши, як і мы адпускаем вінаватым нашим,
Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая, о мой Езу, таямніца першая у Воскресенне Христа. На трэці дзень пасля сваёй смерці Езус Христус уваскрасае ў хвале і аб'яўляецца сваім сябрам. О Езу, няхай Тваё воскресенне будзе пастаяннай крыніцай нашых сілаў і радасці сярод клопатаў штодзённага жыцця. Панна святая, выпрасі нам праз сваё заступніцтва ласку аднаўлення нашага жыцця. Божа, аднаві ў нас чысты дух. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амінь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся
Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая, о мой Езу! Таямница хвалебная другая, у небаўшэсця Христа. На 40-й дзень пасля воскресения Езус узыходзіць на неба у прысутнасці сваіх вучняў і садзіцца праваруч Айца. О Езу, валадар хвалы, няхай нашыя сэрцы і ўсе нашыя жаданні вядуць нас да Цябе. Панна святая, учыні, каб мы, падобна Табе, цярпліва зносілі сум выгнання і імкнуліся да нябеснай айчыны. Божа, распаліў у наших сэрцах прагу неба. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего, что сённяго дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоня Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоня Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоня Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоня Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоня Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоня Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоня Твайго, Езус. Святая Мария,
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жанчинами, і благословлений плод у лоне Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жанчинами, і благословлений плод у лоне Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жанчинами, і благословлений плод у лоне Твоего, Єсус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. О Марія, без граху першородного зачатая, о мой Єзу, Третья таемница хвалебная с послания Духа Святого. У день Пятидесятницы Дух Святы бачна сыходзіць у постаці языкоў полымя на Марыю і апостолаў, якія рыхтаваліся да гэтага праз доўгую малітву. Прыйдзі, Дух Святы, у нашыя сэрцы і адары нас сваімі дарамі, асабліва дарам пабожнасці. Панна Святая, узор малітвы і духоўнай засцярожанасці, учыні, каб мы годна Цябе наследавалі. Божа, навучы нас молиться. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж жанчинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж жанчинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. За нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж жанчинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж жанчинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж жанчинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж жанчинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж жанчинами,
и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без граху першароднага зачатая, о мой Езу, На небо, и допоможи особливо Ты, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Таємниця четвертая. Небаўзяцце на святейшей Панны Марыі. Пасля небаўшэсця Пана Езуса на святейшай Маці не перастае думаць пра свайго мілаванага сына. А Бог узнагароджвае яе за вернасць надзвычайным дарам, забірае яе з целам і душою ў неба. О Езу, абраннік чыстых душаў, будь нашим адзіным скарбам і ўсёй нашай надзеяй. Панна хвалебная, выпрасі нам ласку жыць толькі для Езуса і памерці ў Яго любові. Боже, дай нам шчаслівую смерць. Отче наш, который есть у небе, святися імя Твое, прыйдзі валадарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Амин. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Святая Марія, Мати Божа, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Святая Марія, Мати Божа, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Мати Божа, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Святая Марія, Мати Божа, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому, Як була сподвіку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без греху першородная зачатая, Порятунку шукає. о мой Єзу, Пробач нам грехи наши, заховай. Таємниця п'ятая, хвалебная. Укарование на святейшей Панны Марии. Узнесенная понад усяляким створением, Мария, умилованная дочка Отца, наимилейшая мать и Сына, беззаганная обранница Духа Святого, укарована вечной хвалой, як королева неба и земли. О Єзу, наивышейший посредник, Ты з'являєшся криницей усяляких ласкав, але хочеш, щоб яны спливали на нас праз руки Твоей наимилейшей Маті. Панна Святая, випроси у Своего Сына для нас потребные ласки. Боже, будь нашей обороной. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя. Наша, благодатный не сказал. Спокусу, збав нас от злого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус.
Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная тыми женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная тыми женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная тыми женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная тыми женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная тыми женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная тыми женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная тыми женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородного зачатая, о мой Езу, Молимся, веночек до Божьей милосердности. Отче наш, который есть у небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Веру в Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и в Иисуса Христа, Сына Его Одиного, Пана нашего, який був зачатий от Духа Святого, народився з Діви Марії, замучений при Понскім Пілаті, укрижований, помер і був похований, зійшов до отхлані, на третій день воскрес з померлих, і взійшов на небо, сидить праворуч Бога Отця Всемогутного, а туль прийде судить живих і померлих. Веру в Духа Святого,
Отче спрадвечны, ахвярую Табе тело и кроў, душу и боскасць наймилейшага Сына Твайго и Пана нашага Езуса Христа, Каб перапросіць за грахі нашыя і ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас, дзеля Яго болеснай мукі, будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. Отче спрадвечны, ахвярую Табе тело и кроў, душу и боскасць наймилейшага Сына Твайго и Пана нашага Езуса Христа, Каб перапросіць за грахі нашыя і ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. Отче спрадвечны, ахвярую Табе тело и кроў, душу и боскасць наймилейшага Сына Твайго и Пана нашага Езуса Христа, Каб перапросіць за грахі нашыя і ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. Отче спрадвечны, ахвярую Табе тело и кроў, душу и боскасць наймилейшага Сына Твайго и Пана нашага Езуса Христа, Каб перапросіць за грахі нашыя і ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету. дзеля Яго болеснай мукі, Будь милосердны да нас і да ўсяго свету.
Деле Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Отче предвечный, ахвярую Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Да просит за грехи наши и всего света. деле Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Святый Боже, святый моцный, святый нешмяротный, Змилуйся над нами и над усім светом. святый Боже, святый моцный, святый нешмяротный, Змилуйся над нами и над усім светом. святый Боже, святый моцный, святый нешмяротный, Змилуйся над нами и над усім светом. у крову вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Иисуса, як криниця милосердности до нас. У крову вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Иисуса, як криниця милосердности до нас. У крову вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Иисуса, як криниця милосердности до нас. Доверяем Тобі, Єзу, доверяем Тобі, Єзу, доверяем Тобі. Єзу. Перад літаннем да нашага слугі Божага айца Фабіяна зачытаем чарговы ўрывак з кнігі цудаў, складзенай на пачатку 18 стагоддзя ў нашай парафіі. Это чарговае афіцыйнае сведчанне касцёльнае, падпісанае тагачасным прыёрам, настаятелем манастыра дамініканцаў айцом Банавентурам. У запісе зафіксаваны две асобныя падзеі. Яны адбыліся з дзецьмі вяльможнага пана Якуба Доўбера. Першае – гэта выратаванне Сафіі Доўберавай. Дзяўчынка, знаходзячыся ў стане блізкім да смерці, праз цяжкую хваробу, бацькі Якуб і яго жонка Алена звярнуліся ў малітве праз заступніцтва да святога Фабіяна. Вынікам стала імгненнае вызваленне ад немачы, пасля чаго сям'я здзейсніла паломніцтва да мошчаў у знак падзякі. Таксама гэта сведчанне пра аздараўленне сына Якуба, які таксама пакутаваў ад моцнай хваробы. Бацькі пад прысягай пацвярджае, што пасля малітоўнага звароту да святога стан хлопчыка пачаў хутка паляпшацца. Вось урывак з гэтай кнігі. Года 1743 дня 7 сакавіка, паводле абяцання, якое было дадзена ў малітве, наведаў мошчы шанаванага слугі Божага Фабіяна вяльможны пан Якуб Доўбер разам са сваёй жонкай Хеленай, прадставіўшы сваю дачку Сафію, якая па прычыне хваробы была ўжо блізка да смерці. Але пасля закліку пра заступніцтва да благаслаўлёнага Фабіяна адразу была вызвалена ад хваробы. У той жа дзень і год наведаў паводле абяцання мошчы шанаванага Фабіяна вяльможны пан Якуб Доўбер таксама сведчыць пад прысягай, пацвярджаючы, што яго сын па імені Ян, знаходзячыся ў цяжкай хваробе, пасля закліку да шанаванага Фабіяна адразу пачаў папраўляцца. У сведчанне чаго і я падпісваюся, брат Банавентура, настаятель монастыря. Молимся. Пане Иезу, Христе, збавца наш, напередодні своей смерти Ты молился до всемогутного Отца, каб усе, хто верить у Тебе, были одно.
май ласку, праславіць цудамі пабожнага слугу Твою Фабіяна, які ўсё сваё жыццё у працы і цярпенні прысвяціў таму, каб спомнілася жаданне Твоё, каб настала одна ўчарня і один пастыр. Просім Тебе, Пане, про заступніцтва Найсвятейшай Маці Твоёй, каралевы Ружанца, верным шанавальнікам, якой быў отец Фабіян, далучы яго да ліку благословленных. Аминь. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж жанчинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну, и Духу Святому. Літання до слуги Божого Фабіяна, славутого цудами у стовпцях. Кирилейсон. Христе, почуй нас. Отче з неба Божа, Сыне и Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Троица, один и Божа, Святая Мария, святые апостолы и евангелисты, святые мученики и мученицы, святые вызнавцы и наставники, святые законники и пустынники, святые святари и левиты, слуга Божий Фабіяне, прихильник хвалы Божией, оздоба орна проповедников, Сыне святла, люстра покоры, приклад чистости, величный думками про Бога, апостол святой веры, прихильник збавления людей, рупливый проповедник, побожный святар, палаючий светоч Божой любови, славутый цудами, сутяшальник засмучених, заступник вандровных, вырятовальник нещасных, успомога сиротов, вызволение пригнеченных, заступник хворых, оборонца от нязгодов, надейный проводник, утаймовальник неприятеля, анёля спокою, надея тых, хто ў розпачы, наймилосерднейший наш опекуне, про заслуги отца Фабіяна, Тебе просим, выслухай нас, Пане, будь до нас літостивый, выслухай нас, Пане, ад усяго злога, ад усялякага грэху, ад Твайго гневу, ад пажару, голаду, вайны і заразы, ад маланкі і раптоўнай непагадзі, ад раптоўнай смерці, ад усялякіх злых прыгодаў, слугу Твоего Фабіяна, да ліку благословленных долучить мою ласку, Тебе просим, слухай нас, Пане. Про заступница отца Фабіяна, костелу нашей отчине, узмацнить мою ласку, Тебе просим, выслухай. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас,
Антифона. Справядлівы заквітнее, як пальма вырасце, быццам кедр на Лібане. Маліся за нас, слуга Божий Фабіяне. Молимся, Боже Ойче Всемагутны, Ты про заслуги Отца Фабіяна, сваёю неспасцігальною моцаю ратуеш усіх, хто звяртаецца да Цябе ад усялякіх пакутаў. Просім Цябе, учыні, каб мы нягодныя слугі Твае, былі вызвалены ад грахоў, захаваны ад няшчасцяў гэтага свету і подступаў сатаны. Праз Хрыста, Пана нашага. Амінь. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Ты лучше знаешь. Ты все знаешь хорошо. Ничего, что без читания. Ничего. Б'ють звони, пицям співають, всім народам обвящають,
что воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живий. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Єсус бавця в Божій славі, крочить сьогодні разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Обудися, край наш родний, гей ти ді святий погодний, каб хвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють звони, бійцям співають, всім народам обвящають, что воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живий. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо урочистость Божої милосердності, неділя Божої милосердності. Просимо Бога бути милосердним для нас і до всього світу. Інтенція этой святой мши наступная. Дякуємо Пану Богу за молитовные группы в нашем костеле. Молимся в интенции членов Ружи Святого Юзефа и Мати Божией Анёльской за их семьи и за хворых членов з этих ружов об худшейшем выздоровлении. Так само просим Божьего володарства для померлых Романа и Галины. Просим Божьей ласки, заступництва Найсвятейшей Панны Марии, слуги Божьего Отца Фабиана, даров Духа Святого, здоровья для Владимира, Юлии, Михаила Островых з нагоди их день народжения. Просим здоровья, Божьего благословения для Романа. И просим Божьей милосердности и володарства Божьего для Дмитрия Бондаровича в 5-ю годовину смерти, для Збігнєва Мечислава и Анины Бернарда Демьянков и всех померлых семьи Масловских, для Тересы и Ивана Рослик, Леокадии и Казимира Галец, Валентины и Ивана Демьянка и всех померлых семьев Рослик, Галец и Демьянка, для Валентина и Анатолия Анисковича, Казимира и Владиславы, Ивана, Станислава Янковских. Молимся за померлых Скурат Бронислав и Нина, Гришан, Аделия и Людвиг, Красовский Станислав и Антонина, Сарнацкая Мария и Марьян, Борисевич Рамуальда. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашага, каб освяціў гэтую ваду, якой мы будзем акроплены на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраманце хросту.
Пане Божа, усемагутны, выслухай ласкава нашыя малітвы, і калі мы ўзгадваем дзівосную справу нашага стварэння і яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення, асвяці гэтую ваду. Ты стварыў яе, каб давала ўрадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама ўчыніў ваду прыладаю Тваёй міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Христос асвяціў у Ярдане, Ты аднавіў купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў час пасхальных урачыстасцяў праз Христа, Пана нашага. Амен. Зараз паблагаславлю таямніцы святога Ружанця. Сёння не будзе замена таямніц. Інтэнцыі святога Айца. Молімся за святароў, якія перажываюць крызіс. Молімся за святароў, якія перажываюць крызісныя моманты ў сваім пакліканні, каб яны маглі знайсці неабходнае духоўнае суправаджэнне і каб супольнасці падтрымлівалі іх у духу разумення і малітвы. Молімся, Пане Езу Христе, Ты дзеля нас уцелавіўся ад Духа Святога і прыняў цела з Панны Марыі і стаў чалавекам. Просім, благаславі гэтыя таямніцы Ружанца Святога і кожнага, хто, ушаноўваючы Тваю найсвяцейшую Маці, будзе маліцца. Учыні, каб усе, хто будзе разважаць над таямніцамі Твайго жыцця, смерці і ўваскрасення, атрымалі дары Духа Святога і пасля заканчэння зямнога вандравання былі годнымі ўдзельнічаць у вечным жыцці, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Песня. Кровь и вода, что пролилась, осыцала Иисуса. Як крыница милосердности до нас, милосердности для нас, Давида раи. Кровь и вода, что пролилась, осыцала Иисуса. Милосердности для нас, Давида раи. Нехай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціні Яго валадарства. Амен. Хвала. Хвала на вышынях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Божа, владару небесный, Боже, вышел всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Божа, Бара
береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Царя, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога лиця. Амен. Молимся. Боже, без конца милосердный Ты, проштогодовое святкование Великой Ночи, оживляешь веру Твоего народа. Просим Тебе, повеличу нас свою ласку, каб мы глибей спостигли велич Христу, яким были очищені могутність Духа, яким были одроджені коштовність крові, якою были откуплені праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить, у єдності Духа Святого Бог праз усе веки вечные. Амен. Сідайте. Читание книги «Деяний апостолов». Руками апостолов было учинено чудо у народе шмат цудов и знаков. Усе разом сыходилися на ганок Соломона, и никто з остатних не осмеливался долучиться до их, а народ узвеличивал их. Усё больше верующих долучалося до Пана, множество мужчин и женщин, так что выносили хворых на улице и клали их на ложках и носилках, каб хоть тень Петра, коли он проходил, упала на кого-нибудь из их. Сыходилися так само у Иерусалим з навакольных мястэчак, множество людей, якія приносили хворых и опанованных нечистыми духами. И усе яны вылечваліся. Гэта Слово Божие. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Его. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Няхай скажа Израиль, навеки милосердность Ягоная. Няхай скаже теперь дом Аарона, навеки милосердность Ягоная. Няхай скажут тыя, хто боится Пана, навеки милосердность Ягоная. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Камень откинутый будовниками стал головою в угла. Пан учинил гэта, и дивная но в очах наших. Вось день, який Пан учинил, будем радоваться им и веселиться. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. О, Пане,
избав, Пане, посприяй. Благословленный, кто иде в имя Пана. Благословляем вас с дому Пана. Пан есть Богом, и Он осветлил нас. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягодая. Читання книги Апокалипсиса святого Яна. Я, Ян, брат ваш и соудельник в утиску, у володарстве и утерпении Иисуса, был на острове, званым Патмас, деля Божьего Слова и деля сведчення про Иисуса. Я наполнился духом у день Пана и почул за собою гучный голос, быццам трубы, які казаў: «Что бачиш, запиши ў кнізе и пошли сямі касцёлам». Я абярнуўся, каб паглядзець, чый голас прамаўляў да мяне. І калі абярнуўся, то ўбачыў 7 залатых свечнікаў, а пасярод свечнікаў кагосьці падобнага да сына чалавечага, апранутага ў доўгія шаты і падперазанага на грудзях залатым поясам. Калі я ўбачыў яго, упаў да ног ягоных нібы мёртвы. Ён паклаў на мяне правіцу сваю, кажучы: «Не бойся, я першы і апошні, і жывы, і быў мёртвы, і вось жывы навекі вечныя, і маю ключы смерці і пекла. Таму напішы тое, што ты ўбачыў, і што ёсць, і што павінна стацца пасля гэтага». Гэта Слова Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ти повіру тому, що бачив мене, каже Пан. Щасливі ті, хто не бачив, а повірив. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом Твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тобі, Пані. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёны ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога, каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны, на кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, названы блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана», але ён сказаў ім: «Яго ранаў ад цвікоў, і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў быў зноў былі ў доме вучні ягоныя і Тамаш з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку тваю і ўкладзі ў бок мой, і не будзь няверуючым, але веруючым».
Тамаш, адказваючы, сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус сказаў яму: «Ты паверыў, Тамаш, таму што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў». Шмат іншых цудаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Езус перад вучнямі сваімі. Гэтае ж напісанае, каб вы паверылі, што Езус ёсць Месія, Сын Божы, і каб веруючы вы мелі жыццё ў імя Ягонае. Гэта слова Пана. Хвала Табі, Христе. Сідайце, калі ласка. Сёння ёсць пастырскае слово мітрапаліта Мінска-Магілёўскага арцыбіскупа Юзафа Станеўскага на нядзелю Божай міласэрнасці. Не зведае чалавецтва спакою, пакуль не звернецца да крыніцы маёй міласэрнасці, чытаем у дзённіку сястры Фаўстыны. Умілаваныя браты і сёстры ў Хрысце, сёння ў другую велікодную нядзелю каталіцкі касцёл адзначае свята Божай міласэрнасці, якое 26 гадоў таму устанавіў святы Ян Павел II. Божая міласэрнасць, безумоўна, з'яўляецца Божай таямніцай. Менавіта так казаў пра яе пан Езус у аб'яўленнях святой сястры Фаўстыне. Гэтыя словы паўтараў і вялікі шанавальнік Божай міласэрнасці святы Ян Павел II, які заклікаў: трэба ўсё больш адкрываць таямніцу Божай міласэрнасці і жыць ёю кожны дзень. Мы можам сказаць, што кожны чалавек нябесны мільянер, бо як дзіця Божае ён мае багатага айца ў нябёсах. Айцец наш вельмі багаты, багаты ўсемагутнасцю, багаты справядлівасцю, але найбольш багаты міласэрнасцю, найдасканалейшай уласцівасцю Творцы. Міласэрнасць – найважнейшая, найвялікшая уласцівасць Бога. Нядзеля міласэрнасці, якая сёння адзначаецца ў касцёле, нагадвае нам пра гэта. Калі чалавек звяртаецца да Божай міласэрнасці, калі ён моліцца, просячы «змілуйся нада мною», ён не проста просіць аб прабачэнні грахоў. Ён моліцца менавіта аб надзеі, аб міры, аб вызваленні ад страху, аб тым, каб знайсці сваё месца ў жыцці, каб знайсці моцную веру. Для многіх хрысціян Божая міласэрнасць асацыюецца амаль выключна з прабачэннем грахоў, вызваленнем зла, выдаленнем зла і яго наступстваў з нашага жыцця. Такое разуменне праўды пра Божую міласэрнасць вельмі абмежаванае, далёка непоўнае. Міласэрны Бог здзяйсняе ў нас значна большыя рэчы, чым проста вызваляе нас ад зла. Ён упарадкаваў нашу маральнасць і выпраўляе нашыя паводзіны. Божая міласэрнасць стварае ў нас новае жыццё, перамяняе наша існаванне, развівае яго, робіць яго значным і плённым. Мае дарагія, разважаючы пра Бога як пра айца, багатага на міласэрнасць, мы павінны быць гатовыя праявіць міласэрнасць да ўсіх, хто ўчыніў зло, але пакаяўся ў сваіх грахах і просіць у нас прабачэння. Езус даў нам малітву «Ойча наш», дзе словы «І адпусці нам правіны нашы», які мы адпускаем вінаватым нашым, сведчаць пра лёс нашай вечнасці. Таму мы павінны паразважаць над сваёй здольнасцю прабачаць. Часта, на жаль, мы чуем ад некаторых людзей: «Я ніколі не дарую тое, што яны мне учынілі». Тым часам, як зазначыў папа Францішак, калі ты не прабачыш, Бог не прабачыць табе, ты зачыняеш дзверы. Давайце падумаем, ці здольныя мы прабачаць, ці мы не можам прабачаць. Менавіта таму кожны хрысціянін атрымаў ад Бога ласку прабачэння за свае грахі. Ён можа напісаць гісторыю дабра ў жыцці сваіх братоў і сясцёр, асабліва тых, хто
хто зрабіў ім нешта дрэннае і няправільнае. Словам, абдымкамі, усмешкай мы можам перадаць іншым самае каштоўнае, што атрымалі прабачэнне. Але, безумоўна, трэба мець на ўвазе, што міласэрнасць – гэта не паблажлівасць. Нідзе ў евангельскім пасланні ні прабачэнне, ні міласэрнасць, як яго крыніцы, не азначаюць паблажлівасці да зла, да амаральнасці, крыўды ці учыненай знявагі. У кожным выпадку умовай прабачэння з'яўляецца выпраўленне зла, амаральнасці, кампенсацыя за крыўду і за знявагу. У 1930-е гады праўда пра Божую міласэрнасць прагучала з яснасцю і сілаю, дзякуючы аб'яўленням Езуса Хрыста сястры Фаўстыне Кавальскай. Гэта быў вельмі цяжкі час для хрысціян. Ён адзначыўся пераследам і мучаніцтвам вялікай колькасці вернікаў, святароў і светскіх людзей у розных краінах. З аднаго боку назіралася жахлівае панаванне зла і ненавісці, а з другога, па волі самого Хрыста, пачало распаўсюджвацца пасланне пра Божую міласэрнасць. Дарэчы, 95 гадоў таму Езус міласэрны першы раз аб'явіўся сястры Фаўстыне. Тое, што святая Фаўстына ўбачыла ў сваёй келлі 22 лютага 1930 года падчас свайго знаходжання ў Плоцку, у пэўнай ступені нагадвала сустрэчу Воскрослага Хрыста з апосталамі, асабліва са святым Тамашам. Хоць сястра Фаўстына не бачыла ранаў Хрыста і не ўкладвала рукі ў ягоны бок, яе ўразіла незвычайнае святло, якое выплывала з сэрца Езуса, прабітага дзеля нас і дзеля нашага збаўлення. Вечарам, калі я была ў келлі, чытаем у дзённіку, я ўбачыла пана Езуса, апранутага ў белае адзенне. Адна яго рука была ўзнята для благаслаўлення, а другая дакраналася да адзення на грудзях. Са складкі на грудзях сыходзілі два вялікія прамяні, адзін чырвоны, а другі бледны. Моўчкі я ўглядалася ў пана, мая душа была ахоплена боязю, але і вялікай радасцю. Праз хвіліну Езус сказаў мне: «Намалюй абраз паводле выявы, якую ты бачыш з надпісам «Езу, давяраю табе». Прагну, каб гэты абраз быў шанаваны найперш у вашай капліцы і ва ўсім свеце. Я абяцаю, што душа, яка будзе ўшаноўваць гэты абраз, не загіне. Абяцаю таксама ўжо тут на зямлі перамогу над непрыяцелямі, асабліва ў гадзіны смерці, а сам буду ахоўваць яе як сваю хвалу». На абразе міласэрнага Хрыста збаўца паказаны з ранамі, якія ён атрымаў, паміраючы на крыжы. Аднойчы пан Езус сказаў святой сястры Фаўстыне: «Калі вы не верыце маім словам, то паверце прынамсі маім ранам. Калі мая смерць не пераканае чалавека ў маёй любові, то што яго пераканае? Справа адкуплення Хрыста была настолькі дарагою, што ён заплаціў за яе найвышэйшую цану сваім жыццём. Чалавек сам па сабе не можа купіць міласэрнасці самастойна, бо ён быў адкуплены не срэбрам ці золатам, а каштоўнаю крывёю Хрыста. Таму Божая міласэрнасць для нас бясплатная, але не кожны яе атрымае, бо яе можна прыняць толькі з пакорным і скрушаным сэрцам. Паважаныя, ёсць адна цікавая песня на англійскай мове. У ёй напамін пра тое, што міласэрнасць Божая аднаўляецца кожную раніцу. Тэкст гэтай песні літаральна ўзяты са старонак святога Пісання, з кнігі плачу Ераміі. Літасць пана ніколі не заканчваецца. Міласэрнасць ягоная трывае навекі. Яна аднаўляецца кожную раніцу.
Гэта хіба адны з найбольш суцяшальных і падбадзёрваючых словаў, якія мы знаходзім у Бібліі. Божая любоў і міласэрнасць не толькі ніколі не скончацца, але і аднаўляюцца кожную раніцу. Якая можа быць большая надзея для нас, паважаныя, якія б перыпетыі лёсу не выпрабоўвалі б нас, памятаем, што Божая любоў да нас пастаянная, нязменная і бязмежная. Яна не толькі не змяняецца, але і гарантавана нам. Гэта значыць, яна нават не падлягае абмеркаванню ці дыскусіі. Бог не зменіць свайго рашэння адносна любові да нас. Ён любіць нас, і гэта канчаткова, без сумненняў. Яго любоў да кожнага з нас не зменіцца. У Бога ніколі не ўзнікла і не ўзнікае ніякая думка ці спакуса, каб перастаць любіць нас. Гэты фрагмент з плачу Єреміі нагадвае нам, што нязменная Божая любоў ніколі не знікае, а міласэрнасць яго ніколі не заканчваецца. Чаму? Бо міласэрнасць Божая вынікае з любові Бога, а паколькі яго любоў ніколі не скончыцца, то і міласэрнасць яго ніколі не скончыцца. Адзіная прычына, па якой гэта магчыма, гэта яго нязменная любоў да нас. Такім чынам, Божая міласэрнасць да нас не толькі ніколі не скончыцца, але яна ніколі не знікае, ніколі не зменшыцца, ніколі не надакучыць, ніколі не згіне, ніколі не падмане, ніколі не будзе ў руінах, паколькі Бог вечны, а таксама вечная яго міласэрнасць, якая нарадзілася з яго непарушнай любові да нас. Міласэрнасць Божая не заканчваецца ніколі, яна аднаўляецца кожную раніцу. Як бы мы сабе не паводзілі, якімі грэшнікамі не былі б, міласэрны Бог беражэ нас і прагне весці нас да шчаслівай вечнасці шляхам любові і прабачэння. Міласэрнасць аднаўляецца кожную раніцу, але і мы павінны таксама імкнуцца праяўляць любоў да Бога і бліжняга, пачынаючы свой дзень. Усемагутны Бог заўсёды дае нам надзею і чакае таксама нашага аднаўлення ў Хрысце. Дзеля нас Ён згадзіўся на пакуты, дзеля нас пайшоў на крыж, дзеля нас уваскрос, перамогшы смерць. Усё дзеля адной мэты збаўлення свету. Святая Фаўстына старалася запаліць Божай любоўю і міласэрнасцю як мага больш людзей. У нас ёсць магчымасць чытаць яе дзённік «Пасланне Божай міласэрнасці» на роднай мове, маліцца вяночак да Божай міласэрнасці, выпрошваючы неабходныя для нас і нашых родных ласкі, і, безумоўна, аднавіць нашыя духоўныя сілы і ўмацоўваць нас у веры, дапаможа поўны і годны ўдзел у Еўхарыстыі. Святая імша – гэта як трон міласэрнасці, на якім Езус ахвяруе сябе за жыццё свету, робячы Божую міласэрнасць даступнай для кожнага чалавека. Святы Ян Павел II заклікаў: «Даверся Богу, перастань баяцца, даверся Богу, які багаты на міласэрнасць. Христус ёсць з табою нязменны даўца надзеі». Мае любыя, сёння азначаецца свята Божай міласэрнасці, асаблівы дзень, калі нават самыя вялікія грэшнікі могуць стаць на шлях праведнасці. «Дачка моя, — гаварыў Езус сястры Фаўстыне, — кажы ўсяму свету пра маю неспасцігальную міласэрнасць. У гэты дзень адкрытыя глыбіні маей міласэрнасці. Тая душа, якая прыступіць да споведзі ў святой камуніі, атрымае поўнае адпушчэнне правінаў і караў. У гэты дзень адкрытыя ўсе Божыя каналы, па якім сыходзяць ласкі. Няхай не баіцца наблізіцца да мяне ніводная душа, нават калі б яе грахі былі як пурпур. Бог так любіць чалавека, што рознымі спосабамі клапоціцца пра тое, каб мы адчулі яго міласэрнасць, яго любоў, радасць і глыбокі спакой, каб пазбавіліся ад розных праяваў страху, каб у нашых душах знікла роспач і заяснела надзея. Таму, дзякуючы за бяспечную любоў Езуса да нас,
Просім милосердного Збавцы благословить наш костел, усіх верников весь наш народ. Твоей милосердности, наш небесный Ойче, доверяем лёс свету и кожного человека. Дозволь усім жыхарам земли спознать Твою милосердность. Злітуйся над нами и захавай свет от знищення. Будь милосердны до нас и до всего свету. Иисус Христе, доверяемся Тебе и сподеемся на Твою милосердность. Маті милосердности, Маті нашей надеи и нашей будучини, цалком Тебе отдаемся и доручаем Твоей опеці наш лёс, лёс нашей країни, лёс усього свету. Довіряючи усіх нас Божому провіду Його милосердності, щирим серцем благословляю ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Арцибіскуп Юзеф Станєвський. Визнаємо нашу віру, віру в одиного Бога, Отця Всемогутного, Створителя. Праз Єсуса Христа, який помер і воскрес, каб одарить нас вечным життем, узнесем до Бога супольные молитвы. Молься за святый костел, каб ён обещал людям радостную правду об воскрешении Христа. Тебе просим. Молимся за святаров, каб яны сведчили об воскреслом Христе. Тебе просим. Молимся за людей, якія займаюць высокія пасады ў нашай дзяржаве, каб іх рашэнні спрыялі добробыту и духовному развитию нашего народа. Тебе просим. Молимся за тых, кого Дух Святый одарил своими выключенными дарами, каб своим служением яны захочвали ўсё больше людей до веры у Христа. Тебе просим. Молимся за людей, якія страцілі надею, каб воскреслый Христос одарил их особливой лаской. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой мшы, каб мы за штодзённымі жыцці з веры чэрпалі сілы да жыцця і згодзе і любові. Тебе просим. Прошу Бога Всемогутного в інтенції гэтай святой мшы, дзякуючы Богу за молитовные группы в нашем костеле и прошу в интенции членов ружаў святого Юзефа Маті Божией Анёльской, за их семьи, за хворых членов из этих ружаў.
аб хутчэйшым выздараўленні для іх, а таксама просім Божага валадарства для памерлых Рамана і Галіны. Цябе просім. Божай ласкі, заступніцтва Найсвятейшай Панны Марыі, слугі Божага Айца Фабіяна, дароў Духа Святого, здароўя для Владзіміра, Юліі, Михаіла Астровых, з нагоды іх дзён нараджэння. Цябе просім. Здароўя Божага благаслаўлення для Рамана. Цябе просім. Прашу аб Божай міласэрнасці і прашу валадарства нябеснага для Дмітрія Бандаровича, для Збігнева, Мечислава, Яніны, Бернарда Дзім'янкаў і ўсіх памерлых сям'і Маслоўскіх, для Тэрэзы Івана Рослік, Леакадзіі Казіміры Галец, Валянціны Івана Дзім'янка і ўсіх памерлых сям'ёў Рослік, Галец, Дзім'янка, для Валянціна Анатолія Анішковічаў, Казіміра і Владзіславы, Івана і Станіслава Янкоўскіх, для Скурат Браніслава і Яніны, Грышан Адэлі, Людвігі, Красовскіх, Станіслава і Антаніны, Сарнацкіх Марыі і Мар'яна і Барысевіч Рамуальда. Цябе просім. Сёння дзень Айца Фабіяна. Мы маліліся праз яго заступніцтва і прасілі патрэбных ласк і дару Духа Святога і душы і цела для Віктара пра заступніцтва Айца Фабіяна. Пра заступніцтва Айца Фабіяна просім Божай ласкі, апекі Маці Божай, дару Духа Святога для сям'і Шэйна. Прашу у Бога здароўя для Віцько Святаслава і апецы Божай Маці для яго і лекараў. Прашу таксама аб аздараўленні для Барыса. Прашу дапамогі усемагутнага Айца і заступніцтва Айца Фабіяна у пошуку працы яго, навяртання да Бога для Вадзіма і здароўя для ўсёй нашай сям'і. Божа, давяраем Табе ў гэтай просьбе. Малюся за дзяцей Данілу, Дзям'янка, Давіда і просячы апекі духоўнай ласцы Божай, здароўя і супакою. Прашу Божага валадарства для Марыі, Юзафа, Чеслава. Нехай Айцец Фабіян выслухае занясе ўсе нашыя просьбы да трона Айца Усемагутнага. Цябе просім. Малюся за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, просячы патрэбныя ласкі і благаслаўлення. Цябе просім. Міласэрны Боже, дзякуем Табе за ўсе дары Твае дабрыні і просім, навучы нас годна іх выкарыстоўваць праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Сідайце, калі ласка. Христос Пан, пастаўшы з гробу, Аллилуйя, Аллилуйя, радость дал своему народу, Аллилуйя, Аллилуйя, дал життя без шкодования, Аллилуйя, Аллилуйя, для грешных радования, Аллилуйя, Аллилуйя. Гэты дзень радасць адзіна, Аллилуйя, Аллилуйя. Прославляй Божага Сына, Аллилуйя, Аллилуйя. Бога у Троицы вызнавайма, Аллилуйя, Аллилуйя. Честь и хвалу отдавайма, Аллилуйя, Аллилуйя. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутным. Нехай
Милосердный Ойче, прими дары Твоего народа, учеников усе, хто праз визнання віри і хрост отримав новое життя, досягнули вечного щастя, праз Христа Пана нашого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. О гору серці, Узносим и до Пана. подякуєм Пану, Богу нашому. Однаги да и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваею смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму за адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе ім хвалы, няспынна склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцою Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш, асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа праз Яго пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта, дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры.
Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсце, і чакаючага другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы мацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твае дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале праз Хрыста, Пана нашага, праз якого дорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого уся пашана і хвала, праз усе веки і вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами.
Богоші, які береш на собі грахи світу, змилуйся над нами. Маранго Богоші, які береш на собі грахи світу, одари нас упокої. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, каб ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Тело Христа нехай заховає мені на життя вічне. Аминь. Дай руку твою и уклади в бок мой, не будь неверующим, але верующим. Аллилуйя. Слезы ствола рук вытирайте, прогоняйте из сердца грех. Песни радостно спевайте, хай гучить веселый смех. У воскрес Пан над панами, и Он живи, Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. У воскрес Пан над панами, и Он живи, Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Что ж для пана марти зброя, камінь перешкоди всі, не стримала злая воля, суд, что нам життя неси. Знищив Бога, хто старався, недарівно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Знищить Бога, хто старався, надарівно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Бог могутный, Пан натури, что створився гамний обшар. Вийшов з гробу, знішив мури, безсмертний владар. Варта покидала зброю, не володає собою. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Варта покидала зброю, не володає собою. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя.
Єзу Христе, дай збавлення, да лучи нас усіх. Раз Твоего воскресенье, да супольно гостей святых. В небе перед Сыном Божьим, хай хвалу возносить кошны. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. В небе перед Сыном Божьим, хай хвалу возносить кошны. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Христос воскрес, помилуй, смерть смертью завоевал, порвавший путы пекла, житё нам даровал, порвавший путы пекла, житё нам даровал. А полночи из гробницы Избавителю воскрес, всем верным с неба радость, Иисус покой принес. Всем верным с неба радость, Иисус покой принес. А раница и женщины до Иисуса и шли, и мира дорогое яны с собой несли. И мира дорогое яны с собой несли. Пришли на масти тела у ладара своего, да только у гробницы яго шо не было, да только у гробницы яго шо не было. Анёлы им сказали, больше вам не треба слез. Христос, Збавитель свету, с померлых воскрес. Христос, Збавитель свету, с померлых воскрес. Христос воскрес померлых, смерть смертью завоевал, порвавший путы пекла, житё нам даровал.
Христос воскрес, Христос воскрес. Аллилуйя, аллилуйя. Нам радость принес, нам радость принес. Аллилуйя, аллилуйя. Повстал и живи, повстал и живи. Аллилуйя, аллилуйя. Життя нам дає, життя нам дає. Аллилуйя, аллилуйя. Кривою своей, кривою своей. Аллилуйя, аллилуйя. Обмий нас грехом, обмий нас грехом. Аллилуйя, аллилуйя. Ён смерть перемог, ён смерть перемог. Аллилуйя, аллилуйя. Наш Господь и Бог, наш Господь и Бог. Аллилуйя, аллилуйя. День полный хвалы, день полный хвалы. Аллилуйя, аллилуйя. Узрадуйся ты, узрадуйся и ты. Аллилуйя, аллилуйя. Весело спевай, весело спевай. Аллилуйя, аллилуйя. Христа прославляй, Христа прославляй. Аллилуйя, аллилуйя. Христос воскрес, Христос воскрес. Аллилуйя, аллилуйя. Нам радость принес, нам радость принес. Аллилуйя, аллилуйя. Повстал и живи, повстал и живи. Аллилуйя, аллилуйя. Життя нам дає, життя нам дає. Аллилуйя, аллилуйя. Кривою своей, кривою своей. Аллилуйя, аллилуйя. Обмий нас грехов, обмий нас грехов. Аллилуйя, аллилуйя. Ён смерть перемог, ён смерть перемог. Аллилуйя, аллилуйя. Наш Господь и Бог, наш Господь и Бог. Аллилуйя, аллилуйя. День полный хвалы, день полный хвалы. Аллилуйя, аллилуйя. Узрадуйся ты, узрадуйся и ты. Аллилуйя, аллилуйя. Весело спевай, весело спевай. Аллилуйя, аллилуйя. Христа прославляй, Христа прославляй. Аллилуйя, аллилуйя. Молимся, просим Тебе, всемогутный Боже, ученика, принятый нами пасхальный сакрамент,
заўсёды быў дзейсным у наших душах праз Христа Пана нашага. Аминь. Святый Архангеле Михале, калі ласка. Дорогие браты и сестры, понедельник, вторник, среда, пятница, святая мша в 19:00, четверг и суббота в 9 и в 19. В неделю, як завсёды, в 11 и в 18. В отце Жатерова у нас святая мша в неделю у 9:00, у Новом Свержні о 13 године. Там орган не зламали, не? Нет, все хорошо. Зараз одразу после Святой Мши у нас отбудется процессия на закончение октавы у воскресения Пана нашего Иисуса Христа. Будет выставлены Наисвятейший сакрамент. Помолимся о летании до Божьей милосердности. Попросим милосердности для нас и для всего свету, особливо в этот такий бурливый час, где политики по с ума трошечки посходили, все только и дышат войнами и так далее и тому подобное. Может, якийсь розум дойде до этих людей, и они зразумеют, что они не выбранные для себя и для своей пыхи, але выбранные народом, каб кіравалі мудро, и старались заховать супокой, нават калі есть всякое такое, что располагает к войне. Поэтому попросим об супокою свете особливым чином. Я хочу шчыра подяковать вам за удел у Великим Пасхальным Тридуме. Эти дни, это вельми важно. Хочу подяковать так само всем, кто рыхтовал и декорации, рыхтовали костел. Нехай Бог благословляє. Так само я дякую особливим чином за удел у освяченні, або, можем, ми називали це обряд обудження органа в Великий Четвер. Дякую вам за всі ваші віншаванні. Віншаванні не тільки з нагоди Дня Святарства у Великий Четвер, а для з нагоди моего дня народження. Нехай Пан Бог благословляє кожного. Дякую вам щиро, що пам'ятаєте. Дякую так само за новую Маргаритку. Гэта тыя людзі, якія будуць маліцца у маёй інтэнцыі праз усё і маё іхняе жыццё. Дзякую вам за малітву, гэта вельмі важна для святара. Сёння і святы Отец прасіў маліцца за святароў. Паважаныя, таксама я ўдзячны за тыя сродкі, якія вы складалі на арган. Мы разлічыліся на сённяшні дзень цалкам за ўсё абсолютно, что звязано с органом, а это, поверьте мне, выключно ахвяраванні нашей парафии, и тут ахвяраванні Стаўпетчыны, одна организация, Фригор нам допомогли, это троху больше 43 тысячи евро мы собрали на этот инструмент. И хочу так само сказать, что ён яшчэ там, гэты чалавек, які собирал орган, ён яго, можа, напалову толькі настроіў. Яшчэ ён прыедзе і будзе дастраиваць гэты арган. Гэта настроіць арган, гэта значыць, каб ён граў правільна, добра, бо можа быць там часамі нейкія гукі, нейкае штосьці не так. Бо гэта такая даволі складаная, ён не меў зашмат часу. Гэта даволі складаная справа, поэтому ён гучыць і гучыць добра, але яшчэ трэба яго настраиваць. Гэта ценный инструмент довольно, дорогие браты и сестры, добрый инструмент, как бы ведали, что не только вымирается у грошах, бо это гроши, новый инструмент такие, каштуе вельми великие гроши, десятки
раз больш, у 10 разоў больш, чым мы аддалі за яго. Пагэтаму вось для нас гэта будзе благаслаўленне, ну але кажуць, за ім трэба тоже глаз да глаз за гэтым інструментам, трэба слядзіць за ім, трэба слядзіць за яго станам і за ўсім так. Ну, як за кожным, як мы слядзім і за касцёлам, як за нашымі дамамі і за ўсім, што маем у сябе. Вось, пагэтаму дзякую яшчэ раз вось за гэта такое, ну, можа, дзякую, я не знаю, гэта не для мяне зроблена, гэта зроблена для касцёла, для стоўбцаў, для парафіі. Вось, дзякуй нам усім, бо таксама усе мы пастараліся. Напэўна, гэтае старанне, кажуць, можа быць чутна падчас кожнай святой імшы. І таксама хочу падзякаваць за вам за ваши ахвяраванні на ўтрыманне касцёла, якія вы складаеце, стараецеся складаць. І ў сённяшні час у нас, мы напісалі пісьмо і падалі, каб выдзелілі нам у пастаяннае карыстанне зямельны надзел, каля дзе быў стары касцёл, бо ўжо мы атрымалі заключэнне дзяржэкспертызы. Гэта напісалі, тут зараз вырашаюцца вось гэтыя дакументальныя пытанні, рашэння выканкама. І будзем далей весці справу з нашай капліцай, з тым месцам, дзе быў стары касцёл калісьці нас, каб гэта месца таксама і на сённяшні дзень служыла, яно ўжо служыць Богу, і каб далей служыла Богу, як сотні гадоў таму назад. Вось, каб далей гэта было, каб далей Пан Бог на гэтым месцы быў праслаўлены. У ларку ёсць новы часопіс «Аве Марія», «Наша вера», калі ласка, купляем. І хочу падзякаваць сёння таксама ружанцоваму колусю айца Фабіяна за іхнюю малітву. Будзем старацца кожны дзень больш яшчэ распаўсюджваць культ айца Фабіяна. Не толькі тут, але праз сродкі масавай камунікацыі. Гэта вельмі добра, карысна. І таксама, няхай людзі моляцца, гэта нашае такое стаўпецкае, знаеце, мы павінны, вось гэта нашае стаўпецкае, нашае роднае, мы павінны дзяліцца радасцю таго, што мы маем, каб усе людзі таксама маглі скарыстацца з гэтых Божых ласк, з Божай міласэрнасцю, якая нам дадзена і для ўсіх нас. І запрашаю таксама ўсіх жадаючых, асабліва дзяцей і моладзь, у парафіяльны хол. Рэпетыцыя адбываецца ў суботу о 18 гадзіне. А зараз прыміце Божае благаслаўленне і будзе выстаўлены Найсвяцейшы сакрамент. Пан з вамі. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите у супокоя Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Дякую. Святейша, Гостия, веди нас за небесных прав, тревожить моти нас ворушия, успала малашинам, дай силу нам, Бог святый, Тобі хвала на всі веки, коли закінчиться наш шлях земний, увала благодарства свого
с неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Троица, один и Божа, милосердность Божия, безмежная годность Творителям, милосердность Божия, наибольшая досконалость Откупителя, милосердность Божия, неспостигальная любовь Святителям, милосердность Божия, незразуметая таямница Святой Троицы, милосердность Божия, проявление навеликшей моцы Пана, милосердность Божия, устворение духов небесных, милосердность Божия, яка кличе нас з небиття до існування, милосердность Божия, яка охоплює весь сусвет, милосердность Божия, яка одорває нас несмиротним життям, милосердность Божия, яка оховує нас від заслуженого покарання, милосердность Божия, яка вздимає нас з нещастя граху, милосердность Божия, яка оправдыває нас у слові уціловленим, милосердность Божия, яка струмені з ранов Христових, милосердность Божия, яка сиходить з серця Єзуса. Подними. Милосердность Божия, яка дає нам найсвятейшую Панну Марію за Маті милосердности. Милосердность Божия у объявлении таемниц Божьих. Милосердность Божия во установлении повсюдного костела. Милосердность Божия во установлении святых сакраментов. Милосердность Божия в сакраменте хросту и покаяния. Милосердность Божия в сакраменте алтара и святарства. Милосердность Божия в покликании нас до святой веры. Милосердность Божия в навертании грешников. Милосердность Божия в освящении справедливых. Милосердность Божия в удосконалении праведников. Милосердность Божия полегка для хворых и терпящих. Милосердность Божия с утешения змученных сердцев. Милосердность Божия надея для тих, кто в розпачі. Милосердность Божия, яка сподорожничає всім людям завсюди і всюди. Милосердность Божия, что опереживает нас ласками. Милосердность Божия, упокой помирающих. Милосердность Божия, небесная роскошь сбавленных. Милосердность Божия, прохолода и полегка душаў чистцовых. Милосердность Божия, корона всех святых. Милосердность Божия, невычерпная криница чудов. Баранку Божию, який проявив найбільшу милосердність в откупленні світу на крижі. Баранку Божию, який милосердно хвируєш себе за нас подчас кожної святої мши. Баранку Божий, який з безконцей милосердності відпускаєш грехи наші. Милосердность Божия понад усі Його справи, тому милосердность Пана прославлять буду навеки. Молимся, Боже, милосердность Твоя безмежная, скарби литости бесконція. Глянь на нас ласкавою, мацуй нашу надію на милосердность Твою, каб ми ніколи навіть у самих тяжких випробуваннях не піддавалися розпачі, але завсюди з довіром згаджалися з Твоєю волею, бо Ти сама милосердность. Праз Пана нашего Иисуса Христа, владара милосердности, ки с Тобой и Духом Святым, оказывая нам милосердность на веки вечные. Песня на процессию. Веселый день для нас настал, якого світу весь жадав. Сьогодні Христос гробу встав. Аллилуйя, аллилуйя.
як світ на сонійку зацвів, по смерті з нами знов зажив. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пекельну ніч розвоював, усіх злочинців покарав, а грішних нам надарував. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. 3 дні в отхлании он провел, там утешал святых отцов, для собою их повел. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
таїмницю сакрамента, восхваляймо щиро всі, тратить моц старої права, Божо новий заповіт, що нам розум не тлумачить, світло віри принеси. Богу вічного мудрого йти, прославлення і хвала, і Отцу і Сину разом, Творцю вічного життя, Духу, що від їх походить, Давцю вічного святла. Amen. Хай буде Бог прославленный, хай славится имя Его святое, хай буде прославленный Иисус Христос, соправдный Бог и человек соправдный, хай буде усвеличено имя Христово. Хай буде прославлена найсвятейшее сердце Иисуса, хай буде прославлена найдорожейшая кровь Иисуса, хай буде возвеличенный Иисус Христос у найсвятейшем сакраменте, хай буде прославленный Дух Святый Сутешитель, хай буде вшанована найсвятейшая Панна Мария, хай буде вшанована її святое и безоганное зачатие, хай буде вшанована полної хвали її во всяці, хай буде вшанована ім'я Марії Панни і Маті, хай буде вшанований святий Юсаф, її пречистий омранник, хай славиться Бог у своїх аньолах і всіх святих. Амен. Будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент,
Твого Отця, став пічі оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабиянин наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабиянин наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і даним служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвіщаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. Одари ласки й хвали алтара слугу Твоего, Айца Фабіана, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Радуйся, неба владарка, бо той, кому Ты есть молодці, з мертвых повстав згодна словом, а Ты моли за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Тішся і радуйся в небі, за нас молися в Патріархі.